Добрый день, я Бурбуч Ксения, ученица 4 А класса Клецкой средней школы номер 1, удельница конкурсу «Живая классика». Маті сина шукає. Паулюк Прануза. Матуля у отчаї питає у Каліни: «Скажи мне, Каліна, ці бачила сина?» Яна зашумела, почервоніла. Боронячи край свой, б'ю ворога смело. Питаю дороги, самотна жанчина: «А може, сляди заховала ти сина?» Дорога вьется полями, горами. Твой сын тут проходил на заход с боями. Скажи ты мне, солнце, ты ходишь немало, а может, ты сына моего согревала? Твой сын переможцем дошел до Берлина, а сына нема. Посівела жанчына. Яна ўсё чакае, прагледзела вочы. Чаму ў такой доўгай дарозе, сыночак? Фіялка. Клаўдія Каліна. У весну под старою ліпою расцвіла маленькая фіялка. Яна з цікавасцю паглядзела навокал і ўбачыла, што ўсе яе суседкі яркія і высокія, і над імі кружацца прыгожыя матылькі. А да яе маленькай кветцы ніхто не прылятаў, і яна самотна цвіла ў густой траве. «Ах!» – жалостно ўсклікнула фіялка. «Чаму я такая няшчасная? Ні адзін матылёк не можа знайсці мяне. Лепш бы я зусім не цвіла». І раптам яна пачула прыемнае гудзенне. Гэта пчала закружылася над ёю і апусцілася на сінія пялёсткі. «Як ты мяне знайшла?» – спытала радасна кветка. «Я ж такая маленькая і непрыкметная». «Ты цудоўна пахнеш», – прагула пчала. «Няўжо?» – здзівілася фіялка. «Нават лепш за жоўтыя». «Лепш. Ты самая цудоўная з ранніх кветак, і я часта буду прылятаць да цябе». Пчала дакранулася да фіялкі, узяла кропельку духмянага нектару і паляцела ў вулей. І маленькая фіялка яшчэ пышней расцвіла, павесялела. Яна адчула сябе самай шчаслівай на веснавой зямлі. Пчала абмінула многа яркіх кветак, а знайшла яе, маленькую, непрыкметную, у траве.